Тэрмін сялянская беларусізацыя непрывычны, але ён дакладна перадае сітуацыю, якая развівалася ў 18-20 стагоддзях на сутыку беларускага і літувійскага этнічных масіваў. Працытую вядомага мовазнаўцу светлай памяці Хведара Клімчука. На працягу шэрагу стагоддзяў да самага пачатку 20 стагоддзя, а месцамі і пазней, адбывалася паступовае перамяшчэнне гэтай кантактнай зоны ў паўночна-заходнім кірунку. Па-першае, у прылеглых да яе раёнах літувійскае насельніцтва засвойвала беларускую мову і станавілася двухмоўным. Па-другое, у многіх месцах гэтай зоны літувійская мова паступова саступала свае пазіцыі беларускай. Чаму гэта адбывалася ў 18-19 стагоддзях, калі беларуская мова ўжо была недзяржаўнай і непрэстыжнай? Калі ўвогуле пачаўся гэты працэс балтаславянскіх кантактаў, як ён развіваўся, як закончыўся і ці ўвогуле закончыўся? Пагаворым пра гэта з жыхаром Памежжа, да таго ж прафесійным гісторыкам Янкам Лілевічам. Янка, я ведаю, што сітуацыя Памежжа этнічнага для цябе неабыякавая, ты сам і прысутнічаеш. Даўно знаёмыя, памятаю студэнцкія гады, меліся праблемы ў цябе такія самаідэнтыфікацыі. Паляк, літувіец, беларус. А як нашы землякі на гэтым Памежжы? Якая іх сёння самаідэнтыфікацыя? Ну, збольшага самаідэнтыфікацыя, думаю, яны выбралі найпрасцейшае, найбольш зразумела для сябе. Яны сябе лічаць палякамі. Вось, бо гэта каталікі, былыя літоўцы, якія размаўляюць па-беларуску, але сваёй мове яны не надаюць такого значэння, як менавіта канфесія, як веравызнанне. А прысутнасць у беларускай дзяржаве ці ўплывае факт, што яны ў дзяржаве беларускай? Ведаеце, я думаю, што моладзь істотна, скажем, пераходзіць ментальна на беларускасць. Я думаю, тут сапраўды і бытнасць грамадзянінам краіны, бытнасць у межах краіны. Ну і гэта не новае. Давайте мы узгадаем, колькі класікаў беларускай літаратуры. Насамрэч, з дзяцінства я лічу, што уважалі сябе за паляку. Скажы, калі ласка, а адкуль у цябе веданне літувійскай мовы? З нараджэння, з дзяцінства ці сам спецыяльна вучыў? Не, тут у дадзенай сітуацыі, я думаю, што мае продкі па-балтску, па-літоўску размаўлялі ўжо, не ведаю, можа, у якім 18-19 стагоддзі, натуральна, гэта не перадалося. Не, гэта спецыяльныя курсы. І вже гістарычнае пытанне, ведаем, што гэтая мяжа этнічна паміж літувійцамі, беларусамі, балтамі, славянамі весь час перасоўвалася ў паўночна-заходнім кірунку ў бок Літувы. Калі гэта пачалося? Ой, ну цяжка на 100% адсачыць гэты працэс у рэтраспекцыі, але я лічу, што паколькі гэта заўважана як мінімум з сталага сярэднявечча і шмат даследчыкаў это працягвалі заўважаць у 20 стагоддзі, то я думаю, для так працяглага працэса павінен быў быць моцны штуршок, моцны імпульс. І падазраю, што такім імпульсам хутчэй усё было вялікае перасяленне народу. Пачалося пад Дняпроўя ажно. Так, безумоўна, бо славяне, якія жылі на поўдзень ад балтаў, у нейкі момант рушылі на поўнач, на землі балтаў. Вялікая вандроўка ці вялікае перасяленне народаў, буйнейшая еўрапейская міграцыя адбывалася пераважна ў 5-10 стагоддзях, пачалася па нявысветленых прычынах, кардынальна змяніла этнічную мапу Еўропы і запачаткавала яе сучасны нацыянальны і палітычны кшталт. Зафіксаваныя 3 буйныя і некалькі меншых міграцыйных хваляў. Спачатку з поўначы на поўдзень ад Скандынавіі да паўночнай Афрыкі прайшлі германскія плямёны, ды заваявалі большую частку Італіі, Іспаніі, брытанскіх выспаў і паўночную Афрыку. Пад іх націскам у 5 стагоддзі загінула заходняя Рымская імперія. У 6-7 стагоддзях пачалася вялікая міграцыя славянаў з іх прарадзімы ў цэнтральна-ўсходняй Еўропе ў 3 галоўных кірунках – на захад, поўдзень і ўсход, што прывяло да фармавання 3 галінаў славянскай моўнай сям'і. У пачатку 8 стагоддзя амаль увесь іберыйскі паўвостраў трапіў пад арабскае панаванне. Рэгулярныя напады, потым перасяленні нарманаў, вікінгаў, варагаў ад канца 8 да канца 10 стагоддзя сягалі ад Волгі да Атлантыкі. Апошнімі ў цэнтральна-ўсходнюю Еўропу
у другой палове 10 стагоддзя перасяліліся венгры, прывандраваўшыя з-пад Урала. Даследчыкі спрабуюць прасачыць перамяшчэнне гэтай мяжы ад Падняпроўя да сучаснай Літувы. І тэрміны такія, прамежкавыя лініі вынаходзяць, там лінія Сафарэвіча, старакаталіцкае насельніцтва. Што гэта такое? Патлумач, калі ласка. Ну, гэта спробы рэканструяваць на пэўны гістарычны момант вось гэтую мяжу паміж балтамоўным, славянамоўным насельніцтвам. Безумоўна, вот гэтыя рэлікты моўныя, тапонімы, так, мы можам, дзякуючы ім, адсачыць, ну, у прыватнасці знакамітай лініі польскага даследчыка Сафарэвіча. Як гучалі тапонімы па-літувіску ці па-беларуску, так? Безумоўна, ну, лічыцца, што, я думаю, збольшага все гэта прызнаюць, што назвы тапонімы, якія скончваюцца на ішкі, да, так, васілішкі, германішкі, гэта тыпова балцкія назвы. Так, Але, слухай, мне пад мастамі ёсць вёска Сцяпанішкі, Сцяпан і балцкі корань. А што вы здзіўляецеся? Вы акурат жывеце ў межах распаўсюду балцкага насельніцтва, на якой мы з 13-14 стагоддзя няма ніякага дзіва. І вот гэтыя тапонімы, куды яны далей распаўсюджваюцца на поўдзень, так праведзена мяжа. Так, это збольшага паўночна-заходняя Гарадзеншчына, заходняя Віцебшчына, там кавалак Меншчыны. А на які час невядома гэтая мяжа? Ведаеце, безумоўна, цяжка. Ну, сам даследчык прыблізна гэта ўвязвае ў ўжо такое позняе сярэднявечча, 14-15 стагоддзя. І потым яна мяжа ішла зноў на паўночны ўсход, паўночны захад, прашу прабачыць. Так. Мяжа, ну, груба кажучы, прасоўванне, славянізацыя, яна на гэтым не спынілася. Вось, яна прасоўвалася ўглыб всіх гэтых ішак, да, всіх гэтых назваў, сягнуўшы далёка-далёка за Вільню на паўночны захад, ну, вот, на сярэдзіну 20-го стагоддзя. А вот гэты працэс сялянскай беларусізацыі, калі вот яго была апошняя актыўная фаза? Я думаю, апошняя актыўная фаза была прысутнасць вот, літоўцаў у складзе, я думаю, мажліва, польскай дзяржавы. Так? То есть адбываўся яшчэ працэс апаланізацыі, як, дарэчы, і беларусаў, так і літоўцаў вот тут на паўночна-ўсходніх ваеводстваў міжваеннай Польшы. І куды, як далёка, куды найдалей яна зашла? Ведаеце, выспы, ну, можа быць, не столькі беларусізацыі, колькі аголам славянізацыі былі нават падкоўняй Кейданы. Таму што, ну, то есть, можна сказаць, само ядро вот, той міжваеннай нават Літвы. Літувіцкае сялянства прымала беларускую мову, пачынаючы ад сярэднявечча праз новы час гэтак далей. А што адбылося з гэтымі беларускамоўнымі каталікамі ў першай палове 20-го стагоддзя? Ну, што па вялікім рахунку адбылося? Яны пачалі шукаць самаідэнтыфікацыі. Вот. І трэба прызнаць, што для чалавека звыклага селяніна ввогуле пытанне нацыянальнасці, я думаю, калі такое пытанне задаць нават сялянцы на сённяшні дзень дзе-небудзь у вёсцы, нават на Гарадзеншчыне, яна не да канца зразумее, што ад яе хочуць. Вось якая вера, вось для яе гэта зразумела. Вот з гэтым яна максімальна сябе ідэнтыфікуе. Ну і сяляне пайшлі, я думаю, ментальна па найменшаму супраціву паводле таго, што ім было больш зразумела каталіцтва. Называлі яны, і да сённяшняга называюць верай польскай, ксяндзы збольшага палякі, значыць, мы палякі. Яны выбралі польскасць. Безумоўна, яны выбралі, скажам, канфесію, мяркуючы, што менавіта пра гэта ў іх людзі і пытаюць. Пануючага народа выбралі канфесію. А вот як сёння выглядае сітуацыя, я раскажу такую кароткую гісторыю. Год назад в Рускеніках да мяне падышла бабуля на вакзале і на таком дыялекце беларускім запыталася нешта. Я спытаў, ці яна гаворыць па-літвійску, сказала, што не. А яна з-пад Рускенікаў, з тых краёў. Як сёння выглядае там сітуацыя і з нашага боку, і з іхняга боку? Ну, гэта можна адсачыць, вось нават дзякуючы пілігрымкам, якія ідуць з Беластока праз горадню ў Вільню, адпаведна праз гэта ўсё нашае памежжа. І вот уже па літоўскім баку, у раёне Эйшышак, вот зноў жа Ішкі, вот большасць насельніцтва, якое безумоўна лічыць сябе палякамі, але размаўляе, я вам скажу, нават маладое пакаленне на чысцюткай мове купалы. Ну, штосьці неверагоднае, здаецца, ну адкуль яны ўзялі проста вот гэтую, я б сказаў бы, вот гэтым тарашкевіцкім гучаннем мяккім. Іх жа ніхто гэтаму не вучыў.
Ясна, што яны збольшага хіба там ходзяць у польскамоўныя школы, бо літоўская дзяржава, скажем, дала такую мажлівасць тым, хто сябе асацыюецца з палякамі, хадзіць у гэтыя польскамоўныя школы, але размаўляюць яны свабодна на чыстай беларускай мове. Я ўжо маўчу пра старэйшае пакаленне, ад которага гэта маладое пакаленне, безумоўна, і ўзяло гэтую мову. Для мяне гэта навіна, бо беларусы там скардзяцца, што якраз маладзейшае пакаленне па-беларуску ўжо не гаворыць па-літувійску або па-польску. Ці можам в этом пытанне агулам звязанае? Ці можам мы лічыць, што гэтыя беларускамоўныя грамадзяне Літувы у Літувійскай рэспублікі для беларускасці ўжо страчаны? Ну, сітуацыя з сучасным беларускамоўным насельніцтвам Літувы, яна, я думаю, па вялікім рахунку падобна і з такім ж самым насельніцтвам на тэрыторыі сучаснай Польшы. Працэс у межах ужо іншай дзяржавы, не беларускай, безумоўна, натуральны. Гэта, скажем, кансалідацыя ўсёй нацыі, у тым ліку і ў моўным аспекце. Я лічу, што калі не будзе спецыяльных нейкіх захадаў, каб спыніць гэты працэс паланізацыі, рэлітуанізацыі беларусаў, так, у чым зацікаўлена сучасная літувійская дзяржава, то, я думаю, пакаленне, я не ўпэўнены, ці два, і будзе альбо русіфікацыя, альбо паланізацыя, альбо рэлітунізацыя гэтых беларускамоўных грамадзянаў сучаснай Літувы вось на паўднёвым усходзе гэтай дзяржавы. Ведаю, ты ведаеш, як польская дзяржава, польскае грамадства падтрымлівае палякаў у Беларусі супольна. Што там, адукацыю, памагае асвету. Тое самае, як літувійская дзяржава падтрымлівае літувісаў у Польшы і ў Беларусі. Фінансуе, і грамадства дапамагае. А от як беларуская дзяржава, беларускае грамадства з гэтымі віленскімі беларусамі абыходзіцца? Зыходзячы з рыторыкі сучаснага кіраўніцтва Беларусі, трэба разумець, што Менск больш абыходзіць праблемы расійскамоўных грамадзянаў прыбалтыйскіх краінаў больш, чым беларуская мова. Да што тут казаць нават ва ўласнай дзяржаве? Таму што мы можам спадзявацца для грамадзян беларускамоўных Польшы і Літувы ў прыватнасці? Я знаёмы са студэнткай Гарадзенскага універсітэта з Падляшша, якая скончыла беларускі ліцэй, і ў групе, разам з групай гэтых выпускнікоў прыехала вучыцца ў Гарадзенскі універсітэт, а асталася адна. Таму што яны прыехалі вучыцца па-беларуску, і толькі яна адна са слязьмі мне расказвала па начах, вучыла расійскую мову, каб у айчыне затрымацца ў навучальнай установе. То есть выснова такая, як ты тебе падзяляеш, што пакуль мы не наладзім сваю краіну, пакуль яна не будзе беларускай, то няма шансаў падтрымаць супольнасці за мяжой. Ну, пакуль уласна беларуская дзяржава не будзе светачам беларускасці. Вот і все. Я лічу, што іначай цяжка, бо тыя натуральныя сялянскія працэсы вось у утрыванні гэтай беларускай мовы на тэрыторыі Польшы і Літвы, а яны не працягнуць бясконца ў сучасным інфарматыўным грамадстве, дзе ўсё кансалідуецца, дзе ўсё шукаецца, вот гэтая лінгва франква, да, каб яна была супольнай, ну, в прыватнасці хаця бы для адной дзяржавы. Можна, як выснову сказаць, што гэтую сялянскую беларусізацыю затармазіла лукашэнкаўская дзяржава? Я лічу у тым ліку, ну, скажам, той натуральны працэс, які быў бы, безумоўна, ну, так скажам, эгоістычна па-беларуску, нам на карысць, сама беларуская дзяржава і спыняе. Прызнаюся, да гэтага часу не знайшоў для сябе яснага адказу на галоўнае пытанне сённяшняй праграмы, чаму беларуская мова працягвала пашырацца у 18, 19, 20 стагоддзі, калі не была ўжо ні прэстыжнай, ні дзяржаўнай. Ясна, часы Вялікага княства Літоўскага яна была дзяржаўнай, на ёй пісалі кнігі, на ёй гаварылі все ад сялянаў да вялікіх княжоў, але ўжо ў 18 стагоддзі дзяржаўная стала польская, у 19 стагоддзі дабавілася расейская, а эта беларусізацыя надалей працягвалася. Мне хочацца адказаць на гэта такім рамантычным плане, што гэта была такая інерцыя гісторыі. Яшчэ ад 6 стагоддзя яна пачалася і працягвалася, узмацнілася пры Вялікім княстве літоўскім, і потым па інерцыі працягвалася ажно да 20 стагоддзя. І весь гэты працэс для мяне таксама дае пэўную надзею на патэнцыял гэтай беларускасці, на патэнцыял гэтай беларусізацыі і ў нашай краіне. Надзею на тое, што Беларусь будзе жыць.